Кніга прарока Эзекііля, раздзел 1. І здарылася гэта ў 30-ы год, у 5-й дзень 4-го месяца, калі я знаходзіўся сярод палонных ля ракі Кебар, што адкрыліся нябёсы, і бачыў я з'яву Божую. У 5-й дзень месяца, а гэта быў 5-й год ад перасялення цара Йоахіна, Господ прамовіў да святара Эзекііля, сына Буза, у зямлі халдэяў ля ракі Кебар, і супачыла на ім там рука Господа. І я паглядзеў, і вось віхор дзьмуў з поўначы, і велізарная хмара, і агонь палымнеючы, ды бляск кругом яго, і з сярэдзіны яго штосьці накшталт злітка золата са срэбрам, гэта значыць сярэдзіны агню. І ў сярэдзіне яго штосьці накшталт 4 істот жывых. І мелі яны такі выгляд. Быў у іх выгляд чалавека. Кожная з іх мела па 4 твары і па 4 крылы. Ногі іх былі прамыя, а ступні ног іх былі падобныя да ступняў ног цяляці, і блішчалі яны, як медзь зяючая. І пад крыламі мелі яны рукі чалавечыя па 4 баках. Твары ж і крылы былі ва ўсіх 4. Крылы іх прылягалі адны да другіх. Яны не адварочваліся, калі ішлі, але кожная істота ішла проста перад сабою. Падабенства ж твараў іх, кожная з 4 істот мела з правага боку аблічча чалавека і выгляд ільва, а з левага боку кожна з 4 мела выгляд вала і выгляд арла. І крылы іх былі скіраваныя ўгару. 2 крылы прылягалі адно да аднаго, і 2 закрывалі целы іх. І кожная ішла на прасткі, ішлі туды, куды іх вяло імкненне духу, і, ідучы, не адварочваліся. І ў сярэдзіне між тымі істотамі жывымі штосьці накшталт вугалёў, падобных да паходняў, што рухаюцца між тымі істотамі жывымі. І агонь кідаў яркі бляск, ды з агню ўздымаліся маланкі. І істоты жывыя ішлі і вярталіся назад, накшталт маланкі, што блізкае. І калі прыгледзеўся я да тых істот жывых, то пры кожнай з тых істот жывых знаходзілася на зямлі адно кола. І выгляд тых колаў, і выраб іх накшталт хрызаліта, і ўсе 4 мелі аднолькавы выгляд. І здавалася, што былі яны зроблены так, што адно кола было ў другім. Маглі яны хадзіць у 4 напрамках, і калі ішлі, не адварочваліся. А абады іх былі велізарныя і жахлівага выгляду, і абады іх былі поўныя вачэй вакол усіх 4. А калі гэтыя істоты жывыя рухаліся, таксама і колы іх рухаліся разам з імі. І калі істоты падымаліся з зямлі, падымаліся таксама і колы. Куды кіраваў іх дух, каб ісці, туды ішлі, і колы адначасова падымаліся, ідучы за імі, бо дух жывых істот знаходзіўся ў колах. Калі рухаліся гэтыя істоты, рухаліся і колы, і калі спыняліся, таксама і колы затрымліваліся. І калі яны падымаліся з зямлі, і колы падымаліся таксама, і колы ішлі за імі, бо дух жывых істот знаходзіўся ў колах. І над галовамі гэтых істот жывых было штосьці накшталт цвярдыні нябеснай, быццам крышталь ірдзеючы, раскінуты над іх галовамі ўгары. А пад цвярдыняй былі паднятыя крылы іх, адно каля аднаго. І кожная жывая істота пакрывала сваё цела 2 крыламі. І калі яны ішлі, чуў я шум крылаў, як шум многіх водаў, як голас усімагутнага. Калі яны ішлі, быў водгук аглушальны, як шум лагера ваеннага. І калі яны спыняліся, крылы мелі апушчаныя. Бо калі чуўся голас над цвярдыняй нябеснай, якая была над іх галовамі, яны спыняліся, і крылы мелі апушчаныя. І над цвярдыняю нябесную, якая ўзвышалася над іх галовамі, было штосьці, што мела выгляд каменя сапфіравага, накшталт пасада, і на ім быццам постаць чалавека зверху. І ўбачыў я штосьці накшталт злітка золата са срэбрам, які выглядаў як агонь кругом яго, пачынаючы ад таго, што выглядала як сцёгны, і вышэй. І ўніз ад таго, што выглядала як сцёгны, убачыў я штосьці, як агонь, які ззяе вакол яго. Як з'яўленне вясёлкі на воблаку ў дажджлівы дзень, такі быў той бляск наўкола.